Просто люди ў чорным, скажем так. Вось. І яны цягнулі нейкую жанчыну, якая крычала штосьці там, што за што там, ну, я уже не памятаю, уже давно гэта было, гэта было 11 жніўня. А вось, і гэта было каля 5, прыпыніўся, каб запытацца, што, ну, я нават не памятаю, паспеў запытацца, за што вы яе цягнеце, і хто вы такія там, і так далей. Вось, і на мне была цішотка, нізкі мастацкі ўзровень. Ну, і мне падаецца, што гэта выклікала ў іх адразу як бы такую, як у быка чырвоная хустка, яны адразу накінулись на мяне: «Это наш, трымайце его там», ну, карацей, ну, сцягнулі мяне з ровара, потом убачылі пагоню на ровары, ну, і, ну, потым пачаліся абразы, такія тычкі, нас павалаклі разам з гэтай жанчынай на базу МАКа. По дарозе мне там нейкія тычкі, нейкія падзатыльнікі, абразы, крыкі, ну, каб напужаць, каб, ну, скажем так, прывесці ў шок там, і гэтак далей. Ну, это ясна, што яны майстры ў гэтай справе. Вось, па дарозе таксама яны пачалі ламаць мой ровар. Вось, ну, пералічваць вельмі доўга, таму што, ну, потым яны его дабівалі ўжо на месцы, калі зацягнулі, зачынілі гэту браму, яму дасталось, скажем так, значна больш. Поставили на колени, зацягнули хомуты, пачалі ператрусваць, ну, ператрус майго заплечніка, убачылі там лекі, зноў жа пачалі араць, што, значит, я рыхтаваўся да акцыі, там, што я каардынатар нейкі там, і так далей. Мне паднялі, двойчы ударылі ў жывот, магчыма, там, як бы сказаць, им показалось мало, и потом мне один из них там заехал так нормально коленом в пах. Мне просто весь твар размалявалі фломастерами, причем там рознага колеру. Ну, это просто такі быў здзек. То бок меня не пазначалі, а просто весь твар размалявалі. Калі знаёмая дзяўчына заглянула ў дзяжурку там праз краты, она убачыла меня ў такім стане, что я там сижу, там руки те сзади, и весь твар там чырвона-красный, там чырвона-чорны там. И она подумала, что у меня вот это все кровь. Прибегла куча людей, в форме, без формы, вот кричали, что я координатор. И пачалі зноў ператрус моего заплечніка. І адтуль вывалілася паперка. І тут я зразумеў, што капец. Тут меня уже, ну, спрабуюць падставіць. А паперка, на якой, як высветлілася, была расстановка ўсіх атрядаў АМАПа па горадзе. Вось. І я зразумеў, што яны хочуць з мяне зрабіць каардынатара. Ну, я зноў там все крычаў: Я журналіст, там, это не моя папера». Ну, і там все гэта хвілін, не ведаю, колькі гэта. Потым прыбег яшчэ какой-то, сказал: «Не, это не ваша папера. Типа, цягніце его наверх». Мяне судзілі фактычна апошнім. Потому что все шли по 23:34, а я шел 17:01. И судья ж так кажа: «Денис Сергеевич Романишко». Я вот запомнил его имя. Потому что сумленный человек, как мне кажется, как мне падаецца. Вось, и он сказал: «А чаму у вас по іншому артикулу?» Я кажу: «Ну, почитайте». И он прочитал протокол и сказал: «Ну, что тут такое непонятное?» И меня выпустил. 19 числа был суд. Я знайшоў гэту жанчыну, была сведкі, амапаўцы не пришли на суд. Я был оправдан.